Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Но звыклы дзень і звыклы час, у які у нас звычайна са сваёй штотыднёвай аналітычнай праграмай доктар палітычных навук, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый. Спадар Павел, сёння, вот, дарэчы, для тых, хто не ведае, ну, дакладней, я б хацеў такіх два напаміна зрабіць. Па-першае, учорашні дзень, гэта дзень, калі быў забіты Бандарэнка, Роман Бандарэнка, і ушаноўвалі памяць гэтага, ну, можна сказаць, героя новай Беларусі. У той жа час сёння таксама можна сказаць дзень з гераічнага мінулага, далёкага мінулага наша Беларусі, калі войскі Вялікага княства Літоўскага пад Берасцем, пад кіраўніцтвам Сапегі разбілі маскоўскае войска. І з гэтай нагоды я не толькі нагадкі пра тое, што трэба ведаць нашу гісторыю і шанаваць нашых герояў, але і такую далёкую подводку зрабіў да першай тэмы, якую я хацеў бы з вами абмеркаваць. Пасля пачатка вот з гэтай актыўнай фазы войны ва Ўкраіне, акупацыі часткі Украіны Расіяй, Расія пачала, расійскія прапагандысты накідаваць пра тое, што вот там жа ж нацысты, вот там жа ж тыя бандераўцы. Ну і безумоўна тут жа падцягнулася лукашэнкаўская прапаганда, якая у гэтым жа ключы пачала падгаўкаваць вот гэтыя асноўныя наратывы. Там нацысты, там фашысты і гэтак далей. Раптам высветлілася буквально вось дзень ці два таму у эфіры прапагандысцкіх каналаў лукашэнкаўскіх новых нацыстаў знайшлі. Аказваецца, нацызм падымае галаву ў Польшчы. І тут вот новыя ворагі, якія тут нацызм выпешчваюць, а нацызм жа ж не проста нацызм. Нацызм гэта не нешта далёкае, але нават нацыяналізм гэта для іх дрэнна. Чаму так палохае пытанне нацыяналізму, і чаму яны не бачаць, як рускі нацыяналізм, які ператварыўся фактычна ў рашызм роўны фашызму, вот как-то, или это другое, вот як вы гэта ўсё бачыце? Всё гэта адно, і гэта пытанне нацыяналізму адносна ўнутранай прапаганды у Беларусі і па-за межамі Беларусі, перш за ўсё у Расіі, гэта вынік расійскай культуры і расійскай экспансіі, на жаль. І вось гэтае пытанне, якое вы узнялі, оно, на жаль, непасрэдна звязанае з тым, што я пачуў падчас інтэрв'ю Светланы Алексеевич нашай Ніве ў размове ТОК, дзе шмат якраз такі гаварылася пра Расею у добрых колерах, пра расійскую культуру і на нейкім узроўні недастаткова пафасна і добра гаварылася пра Беларусь, беларускую культуру і беларускую нацыянальную традыцыю і таксама пра гісторыю. Чаму я звязаў гэтыя два элементы фарміравання ўспрыняцця нацыяналізму ўнутры савецкага чалавека, краснага чалавека і савецкага грамадства і нашай сучаснасці, бо яны непасрэдна звязаныя. Бо менавіта Савецкі Саюз, яшчэ пачынаючы ад бальшавізма, у галаву вугла ставіў інтэрнацыяналізм, так званы камінтэрн, камуністычны інтэрнацыянал, дзе не будзе ні нацыяў, ні народаў, дзе будзе адна савецкая пралетарская рэспубліка. І нацыяналізм, нацыянальнае адраджэнне для бальшавізму і для камунізму заўсёды было пагрозай. Яны, канешне, выкарыстоўвалі нацыянальныя рухі перад вайной другой сусветнай, асабліва падчас халоднай вайны, калі ішло змаганне за так званы трэці свет, і вось гэты нацыяналізм кітайскі, нацыяналізм індыйскі, нацыяналізм афрыканскіх краінаў, ён падтрымліваўся, гэта называлася нацыянальна-вызвольная барацьба. Але разам з гэтым асноўны удар у межах былой расійскай імперыі прыйшоўся якраз такі па нацыянальных рэспубліках, дзе нацыянальныя рухі пасля ўжо афармлення Савецкага Саюзу
подвергліся нешчаднаму вынішчэнню. Гэта была мэтанакіраваная палітыка, бо менавіта нацыянальная аспект перашкаджаў пабудаваць новую імперыю, савецкую імперыю, пабудаваць новага чалавека, савецкага чалавека. На пачатку гэта быў рускі чалавек, так, з дамінацыі расейскага, пра што казаліся, што там ось чаго не зробе расейскі багнет, зробя там расейскі поп, настаўнік і чыноўнік. І гэта вось стварэнне рускага чалавека было асноўнай мэтай у перыяд расейскай росквіту расейскай імперыі. Пачынаючы ад Аракчэеўшчыны, скончваючы мурав'ёвым вешальнікам. Потым на змену тыя ж самыя метады прыйшлі, толькі трэба было будаваць савецка-рускага чалавека. Вынішчалася нацыянальная, усё нацыянальная культура, там нейкія аўтаномію давалі, так, там нібы беларусізацыя быў перыяд, там беларускі тэатр узнік, але разам з гэтым вынішчаўся фундамент. Інтэлігенцыя нацыянальная, ноч паэтаў не так даўно вось прайшла, на жаль, сумная ўрачыстасць, дзе ўзгадвалі, колькі беларускай інтэлігенцыі было вынішчана ў 30-х годах. Гэта ўсё мэтанакіравана рабілася, каб будаваць савецкага чалавека. І потым якраз такі ўся нацыянальная, нават не нацыянальная, беларуская савецкая культура, вось якая ўжо фарміравалася, я думаю, культуролагі пацвердзяць гэта, яна будавала беларускага савецкага чалавека. Вынішчалася памяць пра нацыянальнае там адраджэнне, пра вялікае княства літоўскае, пра нашу супольную рэч паспалітую, ўсё гэта польскасць, што беларусы заўсёды былі ў палоне нейкіх трэціх там дзяржаваў, і толькі расейская імперыя і Расія, потым Савецкі Саюз нас вызвалілі. Вось тады нацыя пачала фарміравацца. Усё гэта таксама было ў межах гэтай савецкай беларускай культуры. І што адбываецца асабліва пасля Другой сусветнай вайны якраз на нашай прасторы. Нацыяналізм мэтанакіравана пачынае дэманізавацца. З нацыяналізмам звязанае ўсё. Нацызм, фашызм, усе ідэі. Нават зараз, паглядзіце, нават... І гэта вось перарастае ў сённяшні дзень, калі пачынаюць беларускую нацыю, беларускае адраджэнне таксама падзяляць і прамаваць, уводзіць два праекты і супрацьпастаўляць іх. Нацыянальны праект і так званы грамадзянскі нацыяналізм, што вось руская мова, руская культура, вось гэта аўтаномія, яна патрэбна. Нацыяналізм гэта кепска ўсё ж такі. Паглядзіце, да чаго прывёў нацыяналізм у Еўропе, да чаго нацыяналізм прывёў. Мы маем нацыянальную дзяржаву ў Францыі, мы маем нацыянальную дзяржаву ў Польшчы, мы маем нацыянальную дзяржаву ў Чэхіі, мы маем нацыянальную дзяржаву ў Великабрытаніі. Тым разам і разам з гэтым ніхто не перашкаджае там этнічным прадстаўнікам этнічным меншасцяў займаць высокія пасады. Той жа Сунак, так, былы прэм'ер-міністр. Што нехта хоча сказаць, што Великабрытанія не нацыянальная дзяржава, там не адна нацыянальная мова брытанская. А паглядзіце на узмоцненыя рухі нацыянальнага там адраджэння, тая ж Каталонія, да, аўтэнтычнасць. Вось, яны змагаюцца за свой за нацыянальную мову, нацыянальную ідэнтычнасць, нацыянальную культуру. І пачынаюць менавіта ў нашай ментальнасці, прасторы звязваць нацыяналізм беларускі ці украінскі нацыяналізм абавязкова з фашызмам. Бо вось гэтая канструкцыя, якая стварылася ў савецкія часы, яна супрацьстаўляла савецкага чалавека і вось гэтага нацыянальнага чалавека, які там абмяжованы сваімі там вузкімі інтарэсамі сваёй нацыі. А ў нас жа місія. Мы ж хацім пабудаваць сацыялізм ва ўсім свеце, дзе не будзе нацыі, дзе будуць усе шчаслівыя. А вось гэты нацыяналізм, менавіта нацыяналізм заўсёды перашкаджаў вось гэтым імперскім планам. Заўсёды нацыяналізм быў рухавіком знішчэння імперый. Не перабудова, не там Гарбачоў, якога знову там пафасна ўсхваляла Алексеевич, знішчыла Савецкі Саюз, а нацыяналізм, нацыянальнае адраджэнне у Літве, Латвіі, Эстоніі, нацыянальнае адраджэнне Украіны, нацыянальнае адраджэнне ў Казахстане ў 89-м годзе прайшлі там мітынгі ў грудні, ў снежні, якраз якія там былі вялікія там страты, расстрэлы. Нацыянальны рух у Грузіі, нацыянальны рух у Арменіі, канешне,
наступным вось якім важным маніпулятыўным і вельмі моцным інструментам было супрацьпастаўленне нацыяналізму, што з чаго жыў Савецкі Саюз і што ён выкарыстаў супрацьпастаўленне нацыяналізму азербайджанскага і армянскага, супрацьпастаўленне нацыяналізму ўнутры Грузіі. Таксама хацелі супрацьпаставіць нацыяналізм беларускі і літоўскі. Якраз такія гэтыя савецкія улады прапанавалі там, калі Літва дэнансуе пакт Молотава-Ріббентропа і кажа пра тое, што гэта была акупацыя, адразу ж Верхоўнай Радзе БССР прапанавалі там выступіць з заявай вярнуць Вільні. І толькі Беларускі народны фронт якраз такі на чале гэта ніхто не ўзгадвае чамусьці зараз. На чале з Пазняком сказалі: не, мы падтрымліваем Літву, яе незалежнасць, быў падпісаны мемарандум, была прызнаны факт, што Літва пакідае за сабой Вільню як сталіцу, толькі гэта мультыкультурная сталіца, і да гэтага трэба і зараз вярнуцца. Але менавіта Беларускі народны фронт, беларускія нацыяналісты не пайшлі на паваду, што хацелі, з чаго хацелі скарыстаць Масква, каб сутыкнуць Літву і Беларусь, каб распачаць тыя ж самыя працэсы, што былі на Каўказе ці ў Малдове. І вось гэта мудрасць беларусаў. І чамусьці вось пра гэта ўсе маўчаць зараз, а выпячваюць, вось паглядзіце, і насоўваюць вось гэтыя негатыўныя элементы нацыяналізма, нацызма фашысцкага, фашызма на ідэі нацыяналізма, што гэта вось нейкае там сыходжанне ў мінулае, ў 19 стагоддзе. Гэта неправда. Это зусім не так. Нацыянальная ідэя, гэта яна прагрэсіўная ідэя ў сэнсе адбудавання нацыі, асабліва са змаганнем з імперыямі. І, на жаль, зараз вось гэта і Расія, і улады беларускія, як частка вось новай і рускай імперыі, намагаюцца спрасціць і вынішчыць нацыяналізм. Бо Беларусь можа адрадзіцца зараз толькі выключна як нацыянальная дзяржава, не як грамадзянскі нацыяналізм, бо чамусьці грамадзянскі нацыяналізм разглядаецца і прасоўваецца ў межах захавання расійскага свету ў Беларусі. Не наадварот дыстансаванне ад расійскага свету, арыентацыя на захад, а менавіта мы ж частка вось вялікай гэтай рускай культуры, трэба яе захаваць, яна ж не вінаватая, што ёсць Пуцін, ні Чэхаў не вінават, ні Дастаеўскі. У мяне заўсёды пытанне ўзнікала: чаму, калі такая вялікая культура руская, такі багаты расійская мова, адкуль жа ўзяўся Пуцін? Адкуль жа ўзялася гэтая масавая чэрнь, якая падтрымлівае забойствы украінскіх дзяцей і украінскіх грамадзянаў? Вось адкуль, на якой культуры яны выхаваліся? Яны выхаваліся на культуры велікарускай: Пушкін, Дастаеўскі, Тютчеў, Чэхаў. І вось праз гэтую знову вось гэтая прызма рускай культуры абмяжоўвае нашу культуру і робіць, знову вяртаюся да слоў Алексеевич, Беларусь маленькай правінцыі, у якой нічога няма. То у нас чаго у нас няма? Тых асноўных сэнсавызначальных працаў, пісьменнікаў, якія даюць разуменне таго, чым ёсць Беларусь. Нам што патрэбна дзеля таго, каб зразумець, чым ёсць Беларусь, беларуская культура, беларуская нацыя і будучыня беларускай нацыі, трэба Талстога чытаць ці Чэхава? А чаму не Бальзака, чаму не Шекспіра? Чаму мы ўвесь час кажам пра гэтага Пушкіна, а нічога не кажам пра Шекспіра ці пра Рэмбо, французскіх паэтаў ці Міцкевіча таго ж самага? Міцкевіча чаму мы не кажам? Таму што гэта не азначае, што калі мы яго не ведаем, што мы правальваемся ў правінцыйнасць. Вось менавіта. За ўвесь час вось Дзень незалежнасці адбыўся Польшчы, там вельмі урачыстыя. Палякі вельмі намагаюцца таксама там у сваю гісторыю, у свае наратывы ўзяць тое, што належыць нашай агульнай прасторы. Той же Міцкевіч, той же Касцюшка. О Літва, ойчызна моя, так? Чаму мы не кажам: о Літва, моя айчына, там, моя бацькаўшчына? Вось гэтыя наратывы трэба ўвесь час паказваць і ў Міцкевіча, у дзядах, у Конрадзе Валенроде, ягонай паэме, там вось гэтыя сэнсы,
беларускія сэнсы, нацыянальныя сэнсы не ў Пушкіна, не ў Фета, не ў Тютчева умом Россию не понять, аршинам общем не измерить. Конечно, не вымерыць. Яны самі сказалі, чым ёсць Россия. Пушкін у сваёй працы чамусьці таксама, на жаль, не ўзгадала беларуская нобелеўская лаўрэатка пра творы Тютчева і Пушкіна на взятие Варшавы. Так? Вы там мировые віці, знову там супраць России нешта. Так мы нам там наш багнет і сапог будзе на Адрыатыцы ці на узбярэжжы Атлантыкі. Вось сутнасць усёй гэтай шавіністычнай рускай культуры, іх нацыяналізму. Чамусьці свой нацыяналізм яны заўсёды паказваюць як нейкі інтэрнацыяналізм. Гэта зразумела. Лукашенко чаму палохае нацыяналізм? Бо Лукашенко выбудаваў сваю сістэму на двух нарацыях. На саветызме, адбудаванні савецкага чалавека. Калі мы паглядзім, уся наша прастора культурная — гэта спадчына савецкасці. Вуліцы, гарады, некаторы Дзяржынск, так вось, назвы установаў. Адна з ключовых вышэйшых вучэбных вайсковых установаў носіць назву ката нашай нацыі, Суворова. Ну, гэта паказчык, што зрабілі з нашай нацыі, калі мы ўсхваляем нашых катаў, якія нішчылі, падаўляў паўстанне Касцюшка. Сувораў сваю кар'еру зрабіў на вынішчэнні Рэчы Паспалітай, нашай дзяржавы. І зараз вось гэтыя каты, каго яны выхаваюць? Там жа не назвы, калі была назва, гэта вучылішча імя Тадеуша Касцюшкі. Адтуль бы выходзілі людзі, для якіх Расія заўсёды была ворагам. Бо разумелі, хто такі Касцюшка, што ён змагаўся ў 92-м і 94-м годзе супраць расійскай імперіі, што гэта асноўная пагроза была за сваю бацькаўшчыну, за сваю айчызну. А нам, дзецям, будучай эліце вайскоўскай, упіхваюць Суворова. Вось паглядзіце, як ён тут палякаў ганяў, так? Як ён там кар'еру якую зрабіў. Гэта і вось гэта савецкасць і рускасць, бо гэта рускасць, гэта і сам Лукашенко ўвесь час вось гэтыя наратывы расійска-савецкія выкарыстоўвае. Беларусы гэта рускія са знакам якасці, так вось. І вынішчэнне нацыянальнае заўсёды яно блізка да дэмакратычнага, да дэмакратыі, бо асабліва вось на нашай прасторы гэтыя нацыянальныя рухі яны імкнуліся да не толькі да нацыянальнай незалежнасці, але перш за ўсё да пабудавання дэмакратыі, бо імперыі гэта заўсёды манархіі, заўсёды падаўленне вось гэтага вярхоўнага сімваля ўлады, вось гэтых нуртаў. Ад амерыканскай дэмакратыі і барацьбы за незалежнасць, паўстання рэспублікі, тое ж самае ў Францыі. Якраз такі сістэма вось гэтага нацыяналізму антырэспубліканскага ўзнікла ў Нямецчыне, і гэта асаблівы асобны прадмет для размовы. А у Беларусі, у Украіне, там Чэхія, слова і ўсе краіны, якія фарміраваліся пасля ўпадку расійскай ці аўстрыя-венгерскай ці прускай імперыі, яны заўсёды будавалі, збольшага будавалі рэспубліку, дэмакратыю. А вось гэтыя наратывы савецка-рускія, яны абапіраюцца на важдзізм, на правадырства, на бацьку нават не нацыі. Ён не кажа, што ён бацька нацыі, ён кажа, што ён там вось такога простага народу. Менавіта на важдзізм, на першых сакратароў, на імператара, да якога трэба вось прызнаваць, хіліцца да яго, і ўсё. І на гэтым ніякіх іншых магчымасцяў няма. Нацыянальныя рухі заўсёды прапануюць рэспубліку, перш за ўсё парламенцкую рэспубліку, якая і, канешне, калі б нацыянальная свядомасць яна была моцна і глыбоко трансфармаваная, то не было б такога пераходнага перыяду і гібриднага стану рэчу, якія ўзнікалі ва ўкраіне, напрыклад, бо краіна была падзелена, якія ўзніклі ў Беларусі. Хутчэй за ўсё было б як у Польшчы, якая прыспешыла працэсы дэмакратызацыі, уступіўшы ў Еўразвяз, стала
па сутнасці адным з прыкладаў паспяховай нацыянальнай рэспублікі, узвялічваючы сваю гісторыю, сваю нацыянальную ідэю. Дзе вы тут бачыце, што тут нацыяналізм вар'юе ці кагосьці там преследуе? Заўсёды будуць групы квазінацыянальныя, радыкальныя, якім нешта не падабаецца. Неважна дзе. Ну, неважна. Тут это людзі. Сама па сабе ідэя – гэта толькі інструмент. І пытанне ад узроўня культуры, ад узроўня агульнай адукацыі, агульнага выхавання людзей, што яны з гэтай ідэі зробяць. Што яны з гэтай ідэі зробяць? Можна з хрысціянства. З хрысціянства людзі зрабілі неверагоднае вычварэнства. Калі там палілі тысячамі на стосах, неважна, жанчыны, габрэі там, ці проста навукоўцы, як Джордана Бруно. Ну, пачакайце, у хрысціянстве напішана «возлюбі ближнего сваю». Як вы там паліце? Не, можна знайсці ў новым запавеце ўсё, што заўгодна, і напраўданне вынішчэння. З вялікай любві палілі. Добра, спадар Павел, давайте да іншай тэмы. Калі мы кажам пра маніпуляцыю свядомасці, вы сёння такі на гэтую тэму акурат такі допіс зрабілі ў сваім тэлеграм-канале. Дарэчы, раю ўсім падпісацца на тэлеграм-канал Паўла Усава, калі хтосьці гэтага не зрабіў, але як і ў выпадку з YouTube-каналам Еўрарадыо, на які я таксама заклікаю вас падпісацца, пакінуць свае каментары, ставіць падабайку і расшэрваць. Рабіце гэта, калі для вас гэта бяспечна. Калі гэта небяспечна, чытайце, слухайце без подписки. Але самае галоўнае, што чытайце і глядзіце, каб быць у курсе. Так вось, вы вось такі пра чалавечы ці разумовы інжынерынг напісалі з нагоды учорашняга з'яўлення у соцсетках фото Марыі Калеснікавай. Што вы тут убачылі? Які інжынерынг? Якія тут спробы маніпулявання вам падаліся у з'яўленні гэтага здымка? Тут некалькі такіх момантаў, на якіх варта было звярнуць увагу. Перш за ўсё, гэта ўсё адбываецца ў межах электаральнай кампаніі. Так? І якія мэты ставіць Лукашенка ці тое атачэнне, якое праводзіць гэтую аперацыю у межах агульнай, як гэта назвалі, выбараў, спецаперацыі. Менавіта удар збольшага па вобразах і сімвалях 2020 году. Там, як бы хто не ставіўся да Калеснікавай, так яна з'яўляецца адным з сімваляў гэтага 20 году, і у Еўропе таксама ўспрымаецца як сімвалі гэтых пратэстаў. І тое, што робіць апазіцыя, і таксама тое, што робіць некаторыя СМІ, спрабуюць зрабіць і праціскаць на захад наратыў ахвяры. Для апазіцыйнага руху неабходны вось гэтыя сімвалі ахвяры, якія можна паказаць як людзей, якія змагаліся да самой смерці з сістэмы, як Роман Бандаренко. Ён стаўся асноўным сімвалем ахвярнага змагання за сімвалі, за нацыянальны рух пратэсны ў 2020 годзе. І, канешне, уся ўвага за апошнія некалькі месяцаў яна прыкутая да лёсу Марыі Калеснікавай і іншых знакавых фігураў, і нават лёс Калеснікавай на такім інфармацыйным мегаўзроўні больш лічыцца важнейшы, чым лёс простых палітычных зняволеных, якія утрымоўваюцца ў вельмі жудасных умовах. І вось наратывы былі, я думаю, што штучна, адмыслова часам маглі прасоўвацца, што вось сітуацыя з Марыяй Калеснікавай вельмі жудасная. І, безумоўна, усе чакалі, што альбо будзе нейкая хвароба, альбо яшчэ не дай Бог. Ўсё ж такі 2 гады інкамунікада. Канешне. І тут раптоўна, вось калі у працэсах маніпуляцыі інфармацыйнага ўздзеяння заўсёды выкарыстоўваецца інфармацыя, якая павінна дасягнуць нейкага піку,
такога напружання псіхалагічнага, калі людзі чакаюць нечага вельмі жудаснага, вельмі негатыўнага, вельмі катастрафічнага. І раптоўна якраз такі іншы эфект з'яўляецца пры дапамозе фотаздымкаў, пры дапамозе там нейкіх інтэрв'ю, што насамрэч сітуацыя зусім іншая. Вось тыя жахі, якія распавядаюць там ці сведкі, ці удзельнікі, яны насамрэч не такія жахі. Паглядзіце, ўсё з ёй добра, ўсё у межах, наколькі гэта магчыма ў вязніцах, у парадку, ніякіх там ніякіх жудасцяў з ёй не робіцца. Ну і нават дапусцілі туды Пратасевіча. Што гэта павінна паказаць? Павінна паказаць, што рэжым не такі патворны, умоўна, так, перад выбарамі. Гэту карцінку трэба прадаць на захад. І яна паспяхова там прадаецца. Гэта ўзнікла якраз пасля інтэрв'ю з аднаго боку з журналістам з BBC. Вось перад ёй Лукашенко паабяцаў там паказаць, там нешта сказаў нават, што выпусціць, калі яна падпішаць. Гэта першы. Стварыць умоўна змягчаную карцінку перад выбарамі, паказаць, што сітуацыя паляпшаецца. Так. І які будзе наступны крок? Калі сыходзіць з таго, што робяць таталітарна-аўтарытарныя рэжымы, не абсалютна там брутальныя, крывавыя, як у Лацінскай Амерыцы былі, ці ў Афрыцы, часам гэта якраз такі такія працэсы перафарматавання асабовасці, яны былі ў Савецкім Саюзе, вельмі актыўна выкарыстоўваліся і выкарыстоўваюцца на працягу некалькіх год у Беларусі, выкарыстоўваліся нават раней, калі з праціўніка сімваля варожасці для сістэмы намагаюцца зрабіць сімваль прыхільнасці, выкарыстаць якраз такі для прымярэння з гэтай сістэмай. Вось паглядзіце, каго яны выкарысталі ўжо. Яны выкарысталі Васкрэсенскага, яны выкарысталі Пратасевіча. Тыя, хто застаўся на сваіх пазіцыях, іх прымусілі маўчаць. Яны не выказваюцца гучна. Тыя, хто раней з'ехаліся, то, магчыма, калі хтосьці там адседзеў 2 гады ці 3 гады, але яны публічна невядомыя, то яны збольшага маўчаць, альбо іх голас не так важны. А вось Пратасевіча, паглядзіце, які быў таксама механізм выкарыстаны такога магутнага напружання, калі з яго зрабілі героя, а потым раптоўна ён абсалютна змяніў сваю пазіцыю і стаў адным з глашатаяў праваднікоў ідэалогіі сістэмы. Вось я кажу пра такі інжынірынг. Тое ж самае, я вось у сваім допісе прыгадаў Марыю Саўченка, так, украінскую таксама гераіню, якую там успрымалі як нешта неверагоднае, такога акту супраціву. Потым яна сталася такім палітычным спойлерам і стваральнікам унутранай напружанасці. Сыходзячы з таго, што робяць вось такія сістэмы, як пуцінаўская ці як лукашэнкаўская, то мне падаецца, што яны будуць спрабаваць перафарматаваць Марыю Калеснікаву як асноўны такі сімваль і падзею 20-го году і пратэсту, менавіта каб змусіць яе добраахвотна, недобраахвотна для выказвання ў кшталту нацыянальнага прымірэння, што мы патрэбна нейкім чынам там дамовіцца. І ўсё больш і больш такіх галасоў гучыць, і вось асноўная мэта. Я думаю, што мэта сустрэчы, асабліва перад выбарамі для Лукашенка гэта важна, бо заява, ці такія словы, ці такія пасылы з боку Марыі Калеснікавай цалкам змяняюць фармат існавання сістэмы і існавання грамадства. Для значнай колькасці беларусаў, якія пацярпелі там у 20-м годзе, гэта будзе шокам. Канешне, ніякага прымірэння не будзе, але ў ідэалагічным сэнсе вымусіць, каб Калеснікава сказала такія словы, для рэжыма на сённяшні дзень вельмі важна. Таму яны будуць усё больш і больш націскаць, перш за ўсё псіхалагічна. Таму там і Пратасевіч з'явіўся. Упэўнены, што ён з ёй там некалькі гадзінаў размаўляў, казаў, што не так усё кепска. Магчыма, казаў пра тое, паглядзіў он там Ціхановская ездзіць з картэджамі, ёй там усё роўна, а вось ты тут сядзіш, і дзеля чаго.
Такія размовы вядуцца, дарэчы. Вось сапраўды, выбачай, Павел, што перабіваю. Учора просто я чытаў такія дыскусіі ў соцсетках з гэтай нагоды. Александр Кнырович задаў пытанне. Мне цікава, кажа Кнырович, у статусе каго на рэжымны аб'ект быў дапушчаны Пратасевич. Таму што на такія рэжымныя аб'екты могуць дапускаць толькі адвакатаў, блізкіх сваякоў, ну там вот абмежаваная вельмі кола. І тут Пратасевич, ну ему адказалі, якая розніца, галоўнае, што вот мы атрымалі інфармацыю, што там з Марыяй, што яна жывая, што яна вот больш-менш добра выглядае, што яна сустрэлася з бацькай, але вось з гэтага пункту гледжання, пра які вы кажаце, якія мэты пераследуюцца, гэта сапраўды важны і цікавы момант. Статус фармальны, у якім ён там быў, безумоўна, не мае значэння. Мае значэнне, што ён там рабіў. Не ў якасці каго, не ясна, што гэта інфармацыйная аперацыя. Ну тое ж самае, як Лукашенко сустракаўся ў СІЗА у 21 годзе, калі я не памыляюся, так там з Воскресенскім, якая там дыскусія, ўсё гэта паказалі. Это ўпершыню, канешне, вось уявіце сабе, у якім стане знаходзіўся Лукашенко, каб сысці у пекла, так? В сэнсе сустрэцца з ягонымі асабістымі ворагамі, дзе там Ціхановскі наўпрост яму сказаў, што Коля адкажа, што для яго азначае, што па сутнасці ты не выйдзеш з вязніцы. А тут менавіта якія мэты, якая канцэпцыя ставілася, і там быў не толькі, я думаю, што Пратасевич, думаю, што з Ціхановскай працуюць так званыя Колеснікавыя псіхолагі, інфармацыйны шум адпаведны, прапагандысцкія фільмы ёй паказваюць. Мы не ведаем, у якім атачэнні фармальна інфармацыйным яна знаходзіцца, і які вось сістэмны ўплыў, уявіце, чалавек 2 гады без інфармацыі, які ўплыў за гэтыя 2 гады можна на чалавека аказаць, нават на здаровага чалавека. Умоўна, Колеснікава здаровы чалавек, але 2 гады вось гэтага прамыўкі мазгоў, укладанне пэўных інфармацый, паўтарэнне пэўных інфармацый, а потым эпізадычныя сустрэчы могуць змяніць вельмі моцная свядомасць. Я казаў не пра здаровых людзей у сэнсе людзей, якія прайшлі там спецпадрыхтоўку, прайшлі вайну, сам тэрмін прамыўка мазгоў узнікла brainwashing якраз такі падчас карэйскай вайны 51-53 год, калі ваеннапалонных амерыканскіх так прамывалі мазгі псіхалагічна, не толькі там фізычнае ўздзеянне, што яны там прыходзілі ледзь не глашатаямі вялікага камунізму. А паглядзіце, як мазгі прамывалі ў Савецкім Саюзе, не выкарыстоўваючы там метады такога фізычнага ціску, нават прамывалі мазгі заходняй інтэлігенцыі. І я думаю, што праца там вядзецца адпаведная. Гэта азначае, што рэжым пачынае змяняць гульню, характар гульні, бо для яго вельмі важна разбіць гэты сімвалы. Вось Пратасевич адзін з прыкладаў, я ўпэўнены, што Колеснікава ў сэнсе нейкага маральнага кодексу, маральнай сістэмы значна мацнейшая ад рамана Пратасевіча, але тут там могуць быць іншыя сістэмы, іншыя механізмы ўздзеяння. Тут прыкладаў вельмі шмат. Давайте возьмем Паліну Шарэнду Панасюк. Што з ёй зрабілі? А потым пасля вось гэтага фільму, так, на якой відавочна, як яе там і ламалі, і прымушалі, потым што апынулася, як яе там, не ведаю, не скажу, што скарысталі, але як стварылі вось адпаведныя умовы. І такіх, на жаль, прыкладаў шмат, але і ў Паліны, там, і ў нас лойка, так, і калі не памыляюся, там было чым шантажаваць. І шантажавалі гэтыя паскуднікі дзяцьмі. Для маці гэта жудаснае выпрабаванне. І даводзілі да такога зрыву псіхалагічнага стану. Магчымасці шантажаваць Марыю там вельмі мала. Але вось яны выпрабоўваюць такія сямейныя сувязі бацьку, як асноўны хіба таксама інструмент маніпуляцыі. І паглядзіце, як для чалавека потым цяжка будзе. Для чалавека пасля гэтай сустрэчы вяртацца ў гэтую рэчаіснасць, это яшчэ большее такой псіхалагічны злом, калі ты ўжо прывыкаеш да адзіноты, а потым цябе роднага
чалавека прыбліжаюць, ты пабыў 2 гадзіны і потым вяртаешся ў гэтую камеру. Гэта ўсё, думаю, за савецкія часы было выпрабавана сотні тысячаў разоў. І вось гэтая методыка зламання псіхалагічнага ціску, яна прапрацаваная, на жаль, нешчадна. Ну, нават з часам можна ўзяць таго ж Орвела, да чаго можна змяняць. Чалавек можа вытрымаць нейкую там боль фізычную, але потым, калі ты знаходзіш менавіта тую псіхалагічную важную рэч і разбураеш яе, для чалавека гэта непрымальна. І мне падаецца, вось з гэтага ўсяго, што мы пабачылі, думаю, думка такая. Вось я пакуль ехаў на эфір, мы ўвесь час, крытыкуючы сістэму, яе там абражаючы Лукашенка, насамрэч спрашчаем рэчаіснасць. Мы не ведаем нашага ворага. Мы не ведаем, так, рэальна, мы не ведаем нашага ворага, не ведаем, на што ён здатны. Так, мы бачым, што ён можа забіваць, знішчаць, але што ён яшчэ можа рабіць, мы да канца не разумеем. І тыя людзі, якія сышлі з сістэмай, яны увесь час кажуць, што там дуракі, што Лукашенко там дурак, што вакол яго там дуракі. Ну, а тады ўзнікае пытанне, калі там дуракі, то што вы там разумныя рабілі? Калі вы працавалі ў сістэме на некалькі там гадоў, некалькі год і гэтую сістэму развівалі, то вось гэта вельмі небяспечнае спрашчэнне, калі казаць, што там адні дуракі. І, на жаль, вось за ўсе гэтыя гады я амаль не пачуў такога грунтоўнага аналізу элементаў функцыянавання сістэмы знутры. Не ад латушка, не ад былых там вышэйшых афіцэраў КДБ ці там міліцыі зусім можа быць іншы ўзровень. А вось ведаць ворага, гэта азначае ведаць, як яго перамагчы. А менавіта вось гэтага псіхалагічнай рэканструкцыі, дэканструкцыі асабовасці. І што для мяне важна, ось чаму я ўзгадаў, момант, пра які мы нічога не ведаем, гэта хто, як, чаму зацягнуў Ціхановскую той цык, вяртаючыся да 20-го году, і што з Ціхановскай рабілі на працягу гэтых 3 гадзін. На сённяшні дзень, да сённяшняга дня яна не распавяла, а гэта вельмі важна ведаць, што там адбылося, пра што з ёй размаўлялі, што ёй паказвалі, якія практыкі, метады стасавалі, хто там знаходзіўся, якія словы казалі. Тут гэта для яе, магчыма, траўма, вельмі моцна перажыць гэта яшчэ раз. Але там, я думаю, таксама адбывалася спроба пэўнага мадэлявання і псіхалагічнага гіпнатызавання. І мы памятаем, што па сутнасці на месяц яе не было. Месяц яе ў прасторы палітычнай не існавала. Яе месца занялі адразу каардынацыйная рада і вядомая спадарыня Вольга Кавалькова, якая там ледзь не кіравала ўсімі тымі працэсамі і радай каардынацыйнай, урэшце рэшт, да чаго гэтага прывяло. І для нас, каб зразумець ворага, вельмі важна, каб Святлана Ціхановская для вось аналізу сітуацыю распавяла, што ж там на ўсё ж такі адбылося. Альбо сказала, чаму яна не можа гэтага распавесці. Сказала проста, што не магу, таму што мяне шантажуюць і утрымліваюць там мужа, так і шантажуюць. Але гэта важна, ведаць, якія інструменты, якія механізмы кантроля, бо гэта кантроль. Калі чалавек не можа распавесці, баіцца распавесці пра тое, што адбылося там, па прычынах, якіх мы не знаем, гэта кантроль. Схаваны кантроль, пры дапамозе якога можна маніпуляваць і кіраваць чалавекам у адпаведны момант, калі гэта спатрэбіцца. І яшчэ раз падкрэслю, вось гэтыя рэчы для таго, каб зразумець ворага, трэба ведаць. Плюс мы не ведаем, якую ролю згулялі рускія і ў працэсе вось гэтых падзей, асабліва пасля. Якую ролю яны гуляюць зараз? Зараз, відавочна, яны гуляюць у псіхалагічным аспекце вельмі важную ролю. Вось усе гэтыя нюансы, калі мы рыхтуемся да там ці змагаемся з ворагам, мы павінны ведаць,
Мы павінны ведаць з тым, каб вораг нашае неведанне не выкарыстаў супраць нас. А ён увесь час гэтым карыстаецца. Увесь час. Вы паглядзіце, ён аслабляе, ён узмацняецца, а мы, як ягоныя праціўнікі, аслабляемся. Нават можна паглядзець на вынік унутраны з'яўлення гэтага здымку, як тут таксама падзяліліся і пачаліся спрэчкі унутры, пачалі казаць там про тое, што ой, паглядзіце, як яна у адрозненні ад таго ж самага іншых палітвязняў, ад Шарэнды той же самый Панасюк выглядае, ой, а што яна усміхаецца, да яна не была у турме, паглядзіце на фіранкі, яна там на дачы КДБ і гэтак далей. Все, гэта, канешне, гэта ўсё, там могуць быць нават каментары адмысловыя такія, як бы прыходзяць тролі, і вось гэта распаўсюджваюць. І бацька не можа нічога распавесці, бо ён таксама звязаны, і рукі яго звязаныя, і ногі, і рот заклеены, ён нічога і нават падмігнуць не можа, што яго там, в якім стане яна знаходіцца. І тут якраз для такога вось унутранага напружання, стварэнне нейкіх міфалогій, а потым мы не ведаем, які далейшы планы. Усё гэта выкарыстоўваецца. Таму яшчэ раз кажу, якраз такі мне падаецца, варта было б паразмаўляць на гэтую тэму і з палітычнымі псіхолагамі, з псіхолагамі, як можна трансфармаваць свядомасць. Дарэчы, я яшчэ раз падкрэслю, я займаюся аўтарытарнымі, таталітарнымі сістэмамі даволі даўно, можна сказаць, усю маю свядомую аналітычную і навуковае жыццё. Плюс я займаўся даследаваннямі таталітарных сектаў. Вось сёння там яшчэ раз прабегаў вачыма, якія метады стасуюць і стасавалі, напрыклад, саентолагі. Вядомая адна з самых буйных сектаў квазірэлігійных у Злучаных Штатах Амерыкі. Яны пабудавалі цэлую дзяржаву. Тое, што яны робяць з мазгамі людзей, гэта проста нават Лукашенко блізка не стаяў. Добра, там, гэта дэмакратычная супольнасць. А тут, у межах, калі цэлая дзяржава працуе дзеля таго, каб узмацняць ціск на свядомасць, прычым у такіх умовах, калі чалавек сам сябе абараніць не можа, там усё ж такі ёсць нейкая добрая воля. Так, ты можаш сысці, калі ў цябе народзіцца думка, тут добрай волі няма. Таму гэтыя рэчы, мне падаецца, вельмі важна аналізаваць, бо асноўная барацьба у нас яшчэ наперадзе. І калі мы не будзем там падрыхтаваныя, у тым ліку і псіхалагічна, у тым ліку і структурна, інструментальна, не будзем мець ні нацыянальнай ідэі, нацыянальнага заплечча, ні інструмента там супрацьстаяння псіхалагічнага, то мы можам гэтую вайну прайграць знову. Я хацеў бы звярнуцца да аднаго з нашых гледачоў і каментатараў, Евген Філіповіч. Евген, вы учора актыўна глядзелі і каментавалі наш эфір з Лявонам Вольскім і нават прапанавалі сваю версію выказывание, чаму Беларусь не Лукашенко. Так вось, Лявон Вольскі вашу версію, вашу слову вызнаў пераможнай. Таму вас чакае прыз плытка грамадазнаўства ад Лявона Вольскага с подпісам і пажаданнем. Калі ласка, звярніцеся на наш ТГ Еўрарадыё, мы вас альбо перададзім, альбо скантактуемся. У любым выпадку вы пераможца, прыз ад Лявона Вольскага ваш. Дзякуй вялікі. Павел, я б хацеў, можа быць, на заканчэнне нашай размовы, як нам ад усяго гэтага абараніцца? Вот вы бачыце магчымасці неяк не толькі абараніцца, а ўзмацніцца і пачаць супрацьдзейнічаць вось гэтым спробам маніпулявання і інжынерынга? Так, ёсць мегаўзровень і мікраўзровень. То бок мегаўзровень — гэта ўзровень ідэй. Вось якраз такі перш за ўсё трэба змагацца з меркаваннямі у тым, што Беларусь маленькая, што гэта правінцыя, што тут нічога няма, ні культуры, ні гісторыі, а якраз такі узбагачацца гісторыяй, культурай і нацыянальнай ідэі. Перастаць называць і параўноўваць беларускі нацыяналізм, беларускую нацыянальную ідэю з тым, што мы пабачылі не ў Еўропе, а ў гітлераўскай Нямецчыне, бо там зусім іншы гістарычны кантэкст, зусім іншая сітуацыя была. Той же Італіі. Нацыяналізмы розныя, як і розныя дэмакраты.
адзінае падабенства, нават Бжезінскі калісьці казаў, што нават аўтарытарныя сістэмы розныя. Нельга там аўтарытарызм іспанскі накідваць і параўноўваць з аўтарытарызмам беларускім ці расійскім, альбо падзеі ў Польшчы параўноўваць з тым, што адбываецца ў Беларусі, там вайсковае становішча. Вось пазбягаць гэтага абагульнення, а сканцэнтравацца якраз такі на развіцці нацыянальнай ідэі, нацыянальнай думкі, ў нацыянальнай беларускай ідэі, у нацыянальнай беларускай культуры ёсць усе сэнсы неабходныя для развіцця дзяржавы і пабудаванне незалежнасці цалкам адарванай ад Расіі. Не трэба нам не глядзець ні на расійскую культуру, не на нейкую там прывязваць сябе да расійскага свету, расійскай мовы. Усё у нас у саміх ёсць, і мы можам гэта проста развіваць і узбагачацца сусветнай заходняй, перш за ўсё культурай там дастаткова, нават больш, чым дастаткова пісьменнікаў, як і ў нас саміх паэтаў, філосафаў, якіх трэба чытаць. Трэба чытаць. Не Салаўёва, чытайце Сартра ці Камю і гэтак далей. І мікраўузровень, што нам рабіць, вось, каб забяспечыцца. Ну, забяспечыцца ад маніпуляцый вельмі цяжка. Перш за ўсё трэба аналізаваць і разумець тое, што сістэма здольная на розныя элементы гульні і могуць перафарматоўваць чалавека. І нам неабходна значна больш даведвацца пра тое, чым ёсць гэтая сістэма. І рэсурсаў, вось якраз такі супрацьстаяння, на сённяшні дзень становіцца ўсё менш і менш, таму што мы не ў свой час з вялікім спазненнем пачалі разумець, што сістэма не памерла. Так, вось это першы прыклад, это чорная кніга Беларусі. Што яна ўсцяж намагаецца, і не то, што ўсцяж, яна зараз перафарматавалася значна больш можа, чым магла ў 2020 годзе. І пытанне, як захаваць гэтыя рэсурсы, як развіваць гэтыя рэсурсы. Думаю, што праграмаў такіх ось вашых аналітычнага кшталту павінна быць болей, аналізаў павінна быць болей, якраз такі тых прыкладаў гістарычных у тым ліку і з часоў Савецкага Саюзу, пра розныя метады агульнасацыяльных маніпуляцый, сацыяльных уплываў. І самы асноўны ўзровень, вось такі базавы, індывідуальны, гэта адукацыя. Адукацыя і ў галіне агульнай нашай гісторыі навукі, і ў галіне паліталогіі, таксама псіхалогіі, бо гэта, канешне, ўсё пачынаецца з індывідуальнага ўзроўню. Вот, вельмі добра прафесор Усаў аб расійскай культуры гаворыць. Так што цяпер вы, спадар Павел, прафесор, так і будзем вас. Ну, прафесор, дзякую. Дзякую на добрым слове, бо звычайна больш такія крытычныя заўвагі. Але крытычныя таксама люблю, бо ў працэсе такіх крытычных рэакцый можна глыбей капацца. Вось, дарэчы, яшчэ адзін элемент – гэта крытычны погляд. Крытычны погляд на ўсё. Не трэба ідэалізаваць. Ну, вось, акрамя нацыі, акрамя дзяржавы, на вось гэтых ідэальных такіх метаўзроўнях, так, чалавека умоўна ідэалізаваць не трэба. Трэба крытычна ставіцца да таго, што ён кажа, але крытыка павінна таксама абапірацца на нейкія веды, не просто, я не называю гэта крытыкай, там, калі пачынаюць там казаць, ты там дурак, нічога не ведаеш. Пакажы сваю веду, валоданне інфармацыі, пакажы прыклады. Вось калі ўзнікае такая здаровая дыскусія, нават вось па сітуацыі з Калеснікавай, абгрунтаванне пазіцыі, чаму вы так думаеце, то калі пачынаеш глыбей капаць, ты сам адукоўваешся. Гэта таксама адзін з элементаў уласнай адукацыі крытычнага мыслення. І вось крытычнае мысленне, дарэчы, оно патрэбна ў любым выпадку будзе. Нават калі не будзе Лукашенка, пабудаваць сістэму дэмакратычную, новы палітычны дэмакратычны рэжым можна выключна і грамадзянскую супольнасць, абапіраючыся на крытычнае мысленне, на крытычную культуру
у дачыненні да палітычных працэсаў. І я ўсіх заклікаю крытычна глядзець на рэчы, крытычна глядзець на мяне, на апазіцыю, канешне, крытычна глядзець на сістэму, але крытыка і крытычны погляд, ён нараджае ўсё ж такі рацыянальныя погляды, рацыянальную свядомасць, рацыянальную культуру, без якой пабудаваць функцыянальныя дэмакратычныя інстытуты немагчыма. Аргументаваная крытыка і крытыка, якая скіраваная на сапраўды знаходжанне нейкага рашэння тых праблемаў, якія перад намі сёння стаяць. Гэта згодны цалкам патрэбна. Ну і яшчэ патрэбна падпісвацца на тэлеграм-канал спадара Паўла Усава. І не забывайте про YouTube канал Еврорады, ставьте свои подобайки, подписывайтесь и расширвайте. Нам вельмі важна увага як мага большай колькасці людей да разваг таких экспертаў, як Павел Усов. У нас больш за 1200 гледачоў было, і я заклікаю наших гледачоў не адыходзіць далёка ад сваіх манітораў, тому что зараз у нас будзе вялікі стрым, вельмі цікавы, тому что бярэ удзел эксперт Фінскага інстытута міжнародных адносін, адзін з аўтараў кнігі «Палітыка России па Беларусі пасля 2020 года» Аркадь Можас, а пасля следам за ім будуць адвакаткі, юрысткі Ганна Маціеўская і Марыя Колесава-Гудзіліна. Юрыдычна разгледзім кейсы дэпартацыі, разводаў, ну і ўвогуле як жывецца беларусам за мяжой у эміграцыі. Дзякуй вялікі ўсім, да сустрэчы, жыве Беларусь.